Поўнач. Як толькі я націснуў кнопку абнаўлення, пачуў 3 стукі ў дзверы майго нумара ў гатэлі. Што? Не можа быць. Але было. Я адчыніў дзверы. І там на лапіку бруднага дыванку наўпрост перад маім пакоем ляжаў пачак чорнай паперы, перавязаны чорным шпагатам. Я схапіў поліэтыленавы пакет, у якім былі закускі, набытыя на запраўцы, надзеў гумовыя пальчаткі і схапіў шапцы для грылю. Начная газета боўталася на зубцах шыбцоў. Яе дзіўная статычная электрычнасць усё яшчэ неяк патрэсквала праз гуму і прымушала валасінкі на маіх руках стаяць дыбам. Я апусціў паперу ў пластыкавы пакет і завязаў яго ў тугі вузел. Потым я апусціў гэты пакет у яшчэ 2 пакеты для добрага парадку і выкінуў іх у сметніцу каля лёдагенератара.